Добрый день, паважаныя беларусы. Добрый день, паважаныя земляки. Сёння у Беларусі народ выйшаў на улицы. Больш 2 мільёнаў беларусаў зараз выйшлі за новую Беларусь. Мы вядзём перадачу з беларускага собора святого Кирилла Туровского, таму што тут толькі што адбылася паніхіда па забітых беларусах, якія былі забітыя ОМОНам. Таму вы павінны зразумець, што гэта вельмі трагічная падзея, якая нас спаткала. Мы павінны старацца, каб гэта не забылася. І таму усе павінны быць, хто зрабіў гэтае злачынства, пакараныя. Але я хацеў бы пагаварыць пра канкрэтныя рэчы. Многія беларусы задаюцца пытаннем, а што рабіць далей? Мы выходзім, пратэстуем, але няма кіраўніцтва, няма арганізацыі. Дарагія сябры, не трэба гэтага баяцца. Это добра, што выйшаў народ, і ён самаарганізуецца. Ёсць галоўная мэта. Это мэта наша незалежная Беларусь, гэта свабода, гэта новыя выбары. І кожны гэта ведае. Калі б была вертыкальная арганізацыя, калі б быў бы некі кіруючы цэнтр, кіраўнік, лідар, то гэты рэжым яго мог бы арыштаваць, мог бы знішчыць, проста забіць, як забіў перад гэтым многіх лідараў. І тады сітуацыя была б такая, што людзі маглі разгубіцца. А вось тут самі абставіны вымушаюць наш народ самаарганізоўваецца. І глядзіце, як усё хораша ідзе. Таму не бойцеся, што няма пакуль што агульнага кіраўніцтва. Але ёсць народ, які ведае, што рабіць і які арганізаваны. І цяпер аб канкрэтных пытаннях. Першае, я лічу, трэба паставіць пытанне аб злачынстве ОМОНа, які забіў беларусаў. Эта арганізацыя павінна быць расфармавана. Яна павінна быць аб'яўлена тэрарыстычнай арганізацыяй, якая яна ёсць, і тыя, што тварылі беззаконне і забойствы, павінны пайсці пад суд. Гэтае патрабаванне павінна быць, таму што гэтая ўлада і пракуратура, і следчы камітэт, яны маюць магчымасці гэта зрабіць. І таму мы, грамадзяне Рэспублікі Беларусь, павінны іх прымушаць выконваць закон. Зроблена злачынства, рабіце даследаванне і рабіце то, што вы павінны рабіць. Гэтае пытанне павінна быць пастаўлена. І другое пытанне – новыя выбары. Новыя выбары могуць быць толькі тады, калі не будзе Лукашэнкі. Многія беларусы ўспрымаюць яго як вельмі дрэннага чалавека і не ўяўляюць, якія ён можа зрабіць далей учынкі. Я ведаю яго асабіста, ведаю яго яшчэ з Верхоўнага Савета, і справа не толькі ў яго характары, справа ў яго псіхічнай хваробе. Паверце, гэты чалавек, каб абараніць сваю ўладу, здольны пайсці на ўсё. Ён здольны пакласці палову нацыі, а калі спатрэбіцца і ўсю нацыю расстраляць. Паверце, што гэта так. Гэты чалавек сам ніколі ад улады не адыдзе. Але тое, што мільёны беларусаў выйшлі ў мірным шэсці зараз на вуліцы, сведчыць аб нашай сіле. І наша сіла павінна паставіць такія ўмовы. Арышт Лукашэнкі. Гэта магчыма тымі органамі ўлады, якія існуюць. І пракуратура, і Міністэрства ўнутраных спраў, і КГБ, і палата. Палата мае магчымасць выступіць з ініцыятывай арышту Лукашэнкі. А в органы, якія это выконваць, гэта выканаць. Для гэтага ёсць усе падставы. 1000 разоў быў парушаны закон, было зроблена шмат злачынстваў, былі незаконныя выбары, быў незаконны рэферэндум, ён увогуле нелегітымны прэзідэнт.
Ён не мае права знаходзіцца ва ўладзе 26 гадоў. І народ мае зараз права патрабаваць яго арышту. І органы, якія існуюць, павінны гэта зрабіць. Яны гэта не зробяць, яны пад Лукашэнкам. Але народ, які цяпер мае сілу, павінен сваю сілу паказаць і сваю волю. Выконвайце гэта. Ёсць магчымасць, калі будзе гэта сіла і калі будзе гэта сказана, патрабаваць канкрэтна ад канкрэтных людзей выканаць тое, што патрабуе народ. Гэта рэальна. І вось тады трэба паставіць пытанне аб новых выбарах. Але трэба мець на ўвазе, што той рэжым, які стварыў Лукашенка, ён ёсць незаконны, ён нелегітымны, ён парушыў усё магчымае, што можна было парушыць. І таму Канстытуцыя 94-го года пасля зняцця Лукашэнкі і гэтага рэжыма аўтаматычна вяртаецца да дзеяння. Таму выбары трэба будзе праводзіць па Канстытуцыі 94-го года. Это значыць, што ў першую чаргу трэба правесці выбары ў парламент. Нам трэба адмовіцца ад прэзідэнцкай улады, якая мае выканаўчую форму. Таму што ізноў можа быць дыктатура. Трэба даць уладу парламенту. Парламент выбираецца народом. По Конституции это 260 депутатов. Это не так легко уплывать на гэтых людей, як на одного з Москвы. І таму першае, што трэба зрабіць, это перайсці да парламенцкай рэспублікі по Конституції 94 года запатрабаваць новых выбараў у парламент. А вось новы парламент, ён вызначыць увесь далейшы лёс. Ён выбера урад, ён прызначыць прэм'ер-міністр, прэм'ер-міністр будзе мець паўнамоцтвы і далей будзе развівацца так, як хочуць людзі, як ёсць закон. І наступнае, і наступнае, і бел-чырвона-белы сцяг, і герб пагоня таксама вяртаюцца аўтаматычна. Таму што яны незаконна былі знішчаны гэтым кіраўніком. Гэтыя рэферэндумы былі незаконныя. Закон павінен вярнуцца на сваё месца. Наступнае. Каб мець народную сілу, а мы яе маем стыхійную, але яе трэба арганізаваць. Яна можа толькі самаарганізавацца. Ніхто зверху яе не будзе і няма каму арганізоўваць. Самі павінны арганізоўваць страйкамы, павінны арганізоўваць органы мясцовага самакіравання, якія будуць існаваць паралельна ў кожным раёне, у вёсцы, у горадзе. Стварайце органы самакіравання, назірайце за ўладай, прымайце пэўныя рашэнні, якія вам трэба, і выстаўляйце іх да існуючых органаў, якія маюць бюджэт. І з цягам часу, калі гэта будзе створана, гэтыя органы кіравання дзяржаўныя, яны проста знікнуць. А у нас ужо будзе гатовая улада. І наступны момант вельмі важны. Вельмі важна нам, каб паперадзе ў нас была наша беларуская ідэя, каб быў наш бел-чырвона-белы сцяг, каб была наша беларуская мова, каб была наша культура, наше імкненне ў нашу светлую будучыню з апорай на нашу вялікую гісторыю. Вось для гэтага нам неабходна ствараць суполкі вольнай Беларусі. Ёсць праграма «Вольная Беларусь», яна абмеркавана грамадствам. І трэба толькі ствараць гэтыя арганізацыі, якія будуць выражаць народны дух. Гэта проста. Некалькі чалавек збіраюцца, ствараюць гэту арганізацыю, ёсць мемарандум, ёсць усё ў інтэрнэце. Моладзь это павінна ведаць. Гуртуйцеся, стварайцеся. І гэта будзе правобраз нашай ідэйнай сілы. Мільёны беларусаў выйшлі, все на вуліцах. Яны за вольную Беларусь. Так вот, мы абавязаны гэта прадаўжаць.
Трэба ствараць страйкавыя камітэты, трэба страйкаваць, трэба, каб не спыніўся гэты рух. Можа, ён будзе доўжыцца тыднямі, можа, нават месяцамі. Трэба, каб у нас была воля і магчымасць, бо толькі у нас сіла. Толькі калі мы выйдзем мільёнамі, толькі тады мы можам знішчыць гэты рэжым. Таму не спыняйцеся, не спыняйцеся, выходзьце за нашу будучыню. Падтрымлівайце адзін аднаго, рабіце страйкавыя камітэты, рабіце страйкі. Толькі наша народная сіла можа перамагчы. Дык вот, самае галоўнае, што я хочу сказаць, не бойцеся і не спыняйцеся. І на заключэнне хочу сказаць яшчэ важнае. Нас палохае Лукашенко, што будзе інтэрвенцыя з Масквы і што ён выступае гарантам незалежнасці Беларусі, якую ён прыватызаваў і смокча з усяго народа. Дык вось паглядзіце, ён учора паехаў да Пуціна. Яны пачалі весці перамовы і страшыць наш народ, што яны звернуцца да АДКБ, да Пуціна, яны вядзе войскі. Што ж это за гарант суверэнітэта? Учора ты страшыў, што будзе інвазія з боку Расіі, што это вораг, а сёння паехаў да ворага дамаўляцца, каб ён войскі сюды уступіў. Не верце гэтаму чалавеку ні аднаму слову. Ён хлусіць народу пастаянна. Ён зараз палохае людзей інвазіяй. Але маем на ўвазе, што рэальна гэта таксама можа быць, калі ён адчуе, што ўлада ад яго падае. Калі мы не паспеем яго своечасова арыштаваць, ён можа пайсці на гэты крок. І таму будзьма гатовыя таксама да абароны нашай бацькаўшчыны. Толькі народ сам сябе можа абараніць у гэтай сітуацыі. Толькі тыя вайсковыя часткі, якія стаяць на патрыятычных пазіцыях, толькі яны могуць зрабіць апор ворагу. Будзьма гатовыя да гэтага. Але я думаю, што да гэтага не дойдзе. Наш народ зараз паказаў такія цуды супраціву, што цэлы свет дзівіцца, таму што мы мірныя людзі, мы можам мірна супрацьстаяць гэтай страшнай сіле, якая 26 гадоў гнобіла наш народ. Назад дарогі быць не можа. Наперадзе толькі свабода, толькі незалежнасць, вольная Беларусь і наша народнае шчасце. Жыве Беларусь!